Ой, добрый вечер, сябры. Привитание, Яночка. Ой, добрый вечер, Буслик. У меня до тебе великая просьба. Якая? Я чимсь могу тебе допомогчи? Можешь. Отойдися, коли ласка. Куды мне одойстися? Ой, куди хочеш. Яночка, я тебе не разумею. Я тільки прийшов і одразу треба нікуди йти. Усе правильно ти зрозумів. Не стой близько, каб не перешкоджать. Хіба я тобі перешкоджаю, Яночка? Так, сябр, я вельми занята, бо рихтую месца для своей птушечки. Для птушечки, значить для мене. Не отгадав, Буслик. Почакай. Здається, у колиханці живе тільки одна птушечка. Гэта я. Угу. Так і було. Але я вирішила завести собі нового сябра. Маленькую птушечку. І рихтую для її місця. А со мной ты не будешь больше сябраваць? Гэта я пакуль што не вырашыла. Усе мої думкі занятыя марамі пра новага гадаванца. Птушачка будзе жыць тут, у пакойчыку, прыгожай клетцы, спяваць для мяне цудоўныя песні. А я? Буслик, а хіба ты умееш спяваць? Я ў ансамблі на свята выступаў. Усім у зале спадабалася, госці апладзіравалі. Ай, гэта не тое. Я хачу, каб у пакойчыку гучалі трэлі і ранкам, і днём, і ўвечары. Значыць, мне ісці? Як хочаш, Буслик, можаш і заставацца. Толькі не круціся каля стола, бо я хачу стварыць тут ідэальнае месца для маёй птушачкі. Тады я пойду. Ага, ідзі. Вось. Добрый вечер, маленькие. Прывітанне, Леля. Прывітанне. Буслик, а ты куды собрался ў такі час? Куды вочы глядзяць? Няхай ідзе, Леля. Ой, так. Бусличак, калі ласка, вяртайся. Я хочу ведаць, што тут адбываецца. Хто пачне расказваць? Янка попросила мяне пайсці, каб я не перашкаджаў ёй. Цікава. Яночка, і чым же наш Буслик табе перашкаджае? Я уладковую месца для сваёй будучай птушачкі. Яна хоча завесці сябе маленькую птушачку, якая будзе спяваць прыгожыя песні. А са мной яна не будзе больш сябраваць. Пра гэта я пакуль канчаткова не вырашыла. Сябры, вы мяне зараз напалохалі. Чым, Леля? Можа, ты мяне напалохалася, бо я птушка, якая не ўмее выдаваць трэлі? Мяне напалохала тое, што зараз адбываецца ў пакоі. А хіба што-небудзь адбываецца, Леля? Я спакойна за столом сяджу, а Буслик тихенько, спокойно збираецца выходзіць. Зусім не тое тут адбываецца. Як не тое? Зараз, Яночка, ты губляеш лепшага сябра. Мяне? Менавіта так. Але ў Яны хутка з'явіцца новы сябар ці сяброўка, якая будзе радаваць яе прыгожым выглядам і стане спяваць, калі ліска толькі захоча. А вось у гэтым я не ўпэўнена. Чаму, Леля? Ты ж выдатна ведаеш птушак, якія ўмеюць прыгожа спяваць. Салавей ці гэты, як яго... кенар, напрыклад. Сапраўды, названыя птушкі маюць вельмі прыгожы голас і здзіўляюць нас сваімі трэлямі. Але... Што за але, Леля? Проста яны любяць спяваць, калі жывуць у звычайным асяроддзі, у лесе ці ў садзе. Там ім спакойна побач сваякі, таму і пяюць яны з задавальненнем. Сапраўды, побач са сваякамі так утульна. А калі птушачка трапіць у клетку,
Які настрой у яе будзе? Але я буду з ёй размаўляць, карміць яе, паіць чыстай вадой. Гэта вельмі добра, але птушка ўсё роўна будзе сумаваць па сваяках, па лясных прасторах. Вось і адкажы, Яначка, ці захоча яна пасля гэтага спяваць па тваёй просьбе? Ой, пра гэта я не падумала. Я могу отказать, Леля. Мы, птушки, вельмі уражлівыя. Калі хтосьці нас крыўдзіць, мы вельмі абураемся. Да і паплакаць можам. А ў такім настроі дакладна не да песень. Значыць, я магу падрыхтаваць прыгожую клетку, паставіць яе ў добрае месца, пасадзіць туды птушачку, якая ўмее прыгожа спяваць. Але яна будзе маўчаць? Ці плакаць. Можа быць і такое. А пры гэтым яшчэ і Бусцік больш не будзе тваім сябрам, бо ты яго прамяняеш на новага. Замест 2 сяброў у мяне можа не застацца ні аднаго? Вядома, павінен прайсці час, каб па-сапраўднаму пасябраваць. Не 1 месяц патрабуецца, каб навучыцца разумець новага знаёмага з паўслова. Ой, Буслік, прабач, калі ласка, што пакрыўдзіла цябе. Будзь побач, калі ласка, мы ж сапраўдныя сябры. Прабачаю. Толькі ты ж, Яначка, так хочаш паслухаць прыгожыя спевы птушак. Леля, можа, параіш, як здзейсніць мару Яны? Калі хочаце, можам заўтра зранку разам адправіцца ў лес. Вось дзе можна пачуць сапраўдны канцэрт. Да яшчэ і ягад назбіраць. Я згодная. Тады давайце з самага-самага ранку адправімся. Значыць, глядзім мультфільм, а пасля адразу ў ложачкі. Я згодны. Ой, і я таксама вельмі люблю лясныя прагулкі. Абяцаю пазнаёміць вас з самымі найлепшымі спевакамі. Ой. Ну што ж, а зараз час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. І самых сяброўскіх. Дабраноч, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вача